знайшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати у дом, розкажи нам знову щось. А знову є історію, вачу за заїздів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабер, а побіді. Оздобляю скринку. Гэта чарадзейская скрынка? А як же? Так, тата бабер. Магчыма. Але упэўненасці няма. Не ведаю. А ты адчыні, але спачатку хай крыху высахне. Я успомніў адну гісторыю. Распавядзі, тата бабер. Я назваў яе чароўны заплечнік. Аднойчы па дарозе дадому Куэнтын спыніўся ля вітрыны кнігарні спадара Джозефа. Ух ты, чароўны сіні заплечнік. Дзіва, цікаў, што гэта значыць? Чым магу дапамагчы? Я хачу купіць сіні заплечнік. Чарадзейскі? Так, чарадзейскі. Разумею. Ты рашучы хлопец, так? Цяпер паслухай. Дастаткова пакласці кнігу ці сшытак у заплечнік, разгарнуўшы ў тым месцы, дзе чытаеш, і запомніш усё пасля аднаго чытання. Гэта чары? Дзякуй. Мне трэба вывучыць заданне па геаграфіі. Ці спрацуе, га? Квентын! Квентын, пора спаць. Добра, мама. Дабранач. Дабранач. Атлантычны акіян, Ціхі акіян, Індыйскі акіян, Паўночны ледавіты акіян, Антарктычны акіян. Усе сусветныя акіяны займаюць каля 0,7 зямной паверхні. Вельмі добра, Квентын. На гэты раз ты зрабіў хатнюю працу і атрымаў 5. Кожную ноч Квентын разгортваў кнігі на старонцы, якую чыталі ў школе, і клаў у сіні заплечнік. На наступны дзень ён ведаў усе правільныя адказы. Глянь, манадзённік. Спадзяюся, будзе лепш, чым у мінулы раз. Віншую, Квентын. Я табой ганаруся. Дзеці, дырэкцыя хоча павіншаваць Квентына. Квентын стаў гонарам класу. Я спадзяюся, вы ўсе будзеце браць з яго прыклад. Глянь на яго, як надзьмуўся. Ага, ён не такі разумны. Квентын вырашыў зайсці ў кнігарню, каб падзякаваць спадару Джозефу. Добры дзень! Як маешся, мой юны дружа? Выдатна, спадар Джозеф, просто выдатна! Я вельмі рады чуць гэта, мой хлопчык. Напрыканцы году найлепшым вучням уручалі ўзнагароды. Усе прыйшлі з бацькамі. Першую ўзнагароду за граматыку атрымоўвае Квентын. Першую ўзнагароду за напісанне атрымоўвае Квентын. Боже, што за жудасны кашмар. Квентын, пара ўставаць. Хутенька адзівайся, не забудь свой заплечнік. Мама, пачакай! Квентын, ужо позна. Хутчэй не маруць. О, я забыўся вывучыць мой верш. Добра, Квентын. Прачытай свой верш для нас. Мой свет... Птушки вертаются за доходом зимы.
Сонца променьваюць дрэвы з надыходам вясны, палі залатеюць, калі блізіцца лета, неба шары пад асеннім ветрам, вось такі зменлівы мой свет. Выдатна, Квентын, вельмі добра. Кніга была разгорнутая на патрэбнай старонцы. От бы мне такі заплечнік. Так, але ўсё ж давялося чытаць заданні. Так, здаецца, гэта найлепшы спосаб, каб навучыцца. Безумоўна. Дзеці любяць памарыць. Можна мы адчынім скрынку? Што скажаце, яна ўжо высахла? Што да мяне, яна выдатна выглядае. Менавіта. Так, і нічога не запэцкаецца, калі асцярожна адчыніць. Так, добра, адчыняем. О, яна пустая. А не цукерачкі? А не пылінкі? Можа, гэта не чарадзейская скрыня? Так і ёсць. Хочай за ўсё. А цяпер заплюшчыце вочы. Што тут у нас? О, тры цукеркі. Та шукаў нас тата бабёр. Ты паклаў іх, калі мы заплюшчылі вочы. Правда, што? А мае ж вы разумнікі. А няга ж. А ці чулі вы пра супертату? Ні, ну, расскажы нам, тата бабёр. Добра, гісторыя называецца «Супертатка». Увесь дзень Том і Лілі размаўлялі пра свайго куміра, супергероя Сэмі. Ён сам даже хлопец на ТВ. Так, я хоць агліцы узбагачаны іанізаваным плутоніем. Ён разбівае сцяну кавалкам сухара. Адной рукой ён можа падняць грузавік з жуйкай і цукеркамі. Таму яго клічуць супергероем. Так, як мяне. Ну што, хадзем вячэраць? Тата, ці твае мускулы з іанізаванага плутонію? А як жа, толькі ў мяне падвойная іанізацыя. Сапраўды? І ты можаш разламаць сцяну, ударыўшы сухаром? Вядома, нават стальною. Ваша спагеці астыне. Тата, а ты зможаш падняць адной рукой грузавік, поўны жуек і цукерак, га? Так, як бы гэта быў грузавік з пер'ем. Тата, ты вельмі файны. Добра, дзеці, канец гульні. Бягом чысціць зубы і спаць. Там стаіць грузавік, тата. Паднімі яго. Так, тата. Не цяпер, няма часу. Вы ж не хочаце спазніцца ў школу? Тата, ты ж казаў, што можаш падняць грузавік поўны жуек і цукерак адной рукой. Угу. Тады ты зможаш падняць школьны аўтобус, як вялікі мяшок бульбы. Я сказаў вам, на такія рэчы няма часу. Ну, добра. Эй, прывітанне! Прывітанне! Гэта твой тата? Так, але ён не проста тата, ён сапраўдны супергерой. Яго цягліца зроблена з двайнога іанізаванага плутонію, і ён разбівае сцяну ад аднаго ўдару сухаром. А яшчэ ён можа падняць грузавік, поўны жуек і цукерак, і перанесці школьны аўтобус, поўны дзяцей, як мяшок з бульбай. Больше безглуздзіцы я не чуў. Ваш тата ўсё прыдумаў. Што я пакажу табе? Ах, глянь! Хопіць, я пакараю ўвесь клас за вашы паводзіны. Гэта несправядліва. Яна пакарала ўвесь клас за тое, што мы сказалі, што ты супергерой. Таму мы хочам, каб ты даказаў нам, што ты сапраўды можаш падняць грузавік поўны жуек і цукерак. І несці школьны аўтобус поўны дзяцей. На пачатак падымі буфет у ядальні. Так, паглядзім, як ты гэта зробіш. Добра, калі вы настойваеце. Баюся, забыў узяць таблеткі з іанізаваным тытанам. Ты маеш на увазе плутоній? Так, я проста вас выпрабоўваў. Бачыш, што адбываецца, калі ты пачынаеш вярсці лухту на кон сваіх плутоніевых мускулаў? Тата,
Ён усё прыдумаў. Нашы сябры мелі рацыю наконт яго. Так, а вы падумайце, што адчувае тата, калі вы заўсёды параўноўваеце яго з супергероем. Твой бацька не можа мець цягліцу з іанізаванага плутонію. Затое ён робіць найлепшы фруктовы торт ва ўсёй акрузе. Так, сапраўды. Твой бацька не можа падняць грузавіка, поўнага жуек і цукерак. Але ён смешна парадзіруе Дракулу і Чарлі Чапліна. Боюся, что ваш тата не сможет поднять школьный автобус с детьми, да нести яго, як великий мешок с бульбой. Але ён самый милый, деликатный тата у свете, коли кладе вас спать, альбо будет вас. Это правда. Ты не супергерой, зато ты супертатка. Ты наш супертатка. Вот и конец нашей истории. Тата Бобер, ты наш супердядуля, и твоя скриня вельми прыгожая. Ось-ось, и не важно, что яна не чародейская. Особливо, коли там есть цукерки. Дары, чатья яны. Тата наш носит шмат таких историй про запас. Под своим вялизным парасоном знов сбярэ ён нас. И на горы, и под горой мы навкол яго сядзі. Для малых бобров и для всех сябров будь бобер, а победи.